Вітаю! Ви глядзіце штотыднёвы выпуск навін палка Каліноўскага. Мінулага тыдня байцы батальёну «Волат» здзяйснялі агнявыя налёты на пазіцыі ворага са скапленнем жывой сілы. Таксама надавалі агнявую падтрымку падчас атакуючых дзеянняў ЗСУ. Страт і цяжкапараненых сярод ваяроў палка на гэтым тыдні няма. Камандаванне палка Каліноўскага абвясціла аб завяршэнні фармавання батальёна «Літвін». Дзяніс Кіт правёў размову з асабістым складам батальёна. Распавёў пра Іллю Літвіна, у гонар якога была абрана назва, паказаў рэчы, якія захаваліся пасля апошняга ягонага бою, у якім разам з ім быў і Кіт. Полк Каліноўскага шануе памяць пра кожнага ваяра, які назаўжды застаўся героем сваёй радзімы і Украіны. На мінулым тыдні полк Каліноўскага ўшанаваў памяць Паўла Волата, у якога быў дзень нараджэння. У гонар Волата таксама названы адзін батальён палка. Кожны баец ведае і памятае пабрацімаў, якія сышлі ў вечнасць. Героі назаўжды застаюцца ў нашых шахтах. Перайдзем да адказу на пытанні, якія вы даслалі нам за мінулы тыдзень. Адно з самых частых пытанняў – чым могуць займацца жанчыны і як ім трапіць у полк? Магчымасці трапіць у полк агульныя для ўсіх. Кожны жадаючы павінен даслаць анкету ў наш чат-бот, дзе яна будзе разглядацца. Вы павінны апісаць свае навыкі, спецыяльнасць і асабістыя здольнасці ў анкеце. Кожная заяўка разглядаецца індывідуальна. На дадзены момант полк набірае людзей з медыцынскім досведам, связістаў, спецыялістаў БПЛА і аўтамеханікаў. Кожны знойдзе сваё месца ў палку, дзе яго здольнасці будуць працаваць на максімум. Вы запытваеце, ці дастаткова дронаў і машын у палку. Полк Каліноўскага выказвае падзяку кожнаму, хто аказвае падтрымку данатамі, рэчамі, словам, малюнкам. У сувязі з наборам спецыялістаў у сферы БПЛА дроны з'яўляюцца неабходнасцю ўвесь час. Ваяры палка ўжо маюць паспяховы досвед у выкарыстанні дронаў падчас баявых задач. Што датычыцца аўтамабіляў, то гэта, на жаль, расходны матэрыял на вайне. Патрэбы ў іх не знікае ніколі. Шмат выпадкаў, калі аўтамабіль разбіваецца ўшчэнт падчас абстрэлаў альбо выканання задачы. Падпісчыкі цікавяцца, чаму на каналах палка так мала відэа з баявых задач. Большасць відэа фотаматэрыялаў нельга публікаваць адразу, бо такім чынам могуць быць выкрытыя пазіцыі і лакацыі, дзе ваяры палка працягваюць выконваць баявыя задачы. Таму ў нас няма мажлівасці публікаваць фота і відэа ў аператыўным рэжыме і рэгулярна. Пра ўсе важныя падзеі ў жыцці палка, якія мы асвятляем у прэс-рэлізе, вы можете больш падрабязна даведацца з публікацыі ў нашых сацыяльных сетках і на афіцыйным сайце палка. Таксама вы можете падтрымаць полк, аказаўшы спонсарскую ці валанцёрскую дапамогу. Інфармацыя аб тым, як гэта зрабіць, і кантакты для спонсараў-валанцёраў можна ўбачыць на экране і ў апісанні да рэлізу, а таксама на нашым сайце. Дзякуй за ўвагу і да сустрэчы ў наступны панядзелак. Жыве Беларусь! Слава Украіне!